А на сцену запрашаем гаспадароў свята, парафію у небаўзяцця Найсвятейшай Паны Марыі Зміёр. Открывая программу «Бондар Вольга» с песней «Злота гвяздка». Падтрымаем яе гучнымі апладысментамі. У выкананні падзявы Даны для вас гучыць песня «Найяснейшая зорка». Сустракаем! Святая тихая ночь всех притуляе до сну. На небе не веют зор, где есть ты, о Пане мой. Ты в блеску зазарения косы,
Ваші аплодисменти дані подяві. А зараз на сцену вийде Кулеш Захар. У його виконанні прогучить композиція «В ожидании Рождества». Вітаємо! Ваши аплодисменты! «Калядка прямо з неба». Так называется песню, якую дорить для вас Бунта Каролина. Вітаем! Серед ночи темной блеском зорки яркой Бетлеемский цуд з'явився, смокли мора реки без любви ганикай, Бог у стане народился. Тени днем было, на веки звук
колядку для немовляті на польській мові для вас співає Анастасія Кунцевич. Вітаємо! Czekali długo na ten znak, więc wyruszamy tak, tak, tak. Prowadź nas, gwiazdo, prowadź nas przez śnieżne pola dalej las. Dostanie widnie dłużej, dalej, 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 dłużej. Dzieci się pokoju i muzyczką uciszy. Malusieńkiego, malusieńkiego. Dostanie widnie dłużej, dalej, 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 dłużej. Dzieci się pokoju, muzyczką uciszy. Malusieńkiego, malusieńkiego. Uwodzie cóż my mu damy, więc chociaż serca przyganimy płacze, smutki, nego cieszył nasze nutki. Dostaję widnie dłużej, dalej, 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 dłużej. Dzieci się pokoju i muzyczką ucieszy. Malusieńkiego, malusieńkiego. Dostaję widnie dłużej, dalej, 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 dłużej. Dzieci się pokoju i muzyczką ucieszy. Malusieńkiego, malusieńkiego. Аплодисменты! А завершая выступление дитячий гурт с песней «Едут музыки». Сустракайте! Uczyciela, ty wesoły głos, zmieniać paluszki, na los. Uczyciela.
Дякуем парафії Університету Найсвятейшої Пани Марії Зміюр. Дякуємо так само усім удільникам конкурсу. Кожен з вас проявив свій талент і подарував нам неповторні і цудовні ураження. Выступления конкурсантов завершены. Для журы надыходзіць складаны і напружаны час па вызначэнні пераможцаў. А пакуль журы будзе падводзіць вынікі, запрашаем гасцей і канкурсантаў на абед.